Для того, каб вырасціць любую расліну, трэба шмат умоў і фізічных сіл. Добрае і не заўсёды таннае насенне, хутчэй, напэўна, дарагое. Калі за 5 штук агурка плаціш 6 і болей рублёў. Якасны грунт, розныя ўгнаенні фунгіцыды, распыляльнікі, палівачныя прыстасаванні, скрынкі, гаршкі, адпаведныя ўмовы вырошчвання. Это цяпло, святло, вода, дровы, электрычнасць, спецыяльныя лямпы, палічкі, у каго якія, у каго самаробныя, у каго металлічныя. Ну і плюс 24/7 работы. Падрыхтоўка да пасеву, сам пасеў, ашчадны догляд усходаў, палівы, падкормкі, рыхленне, пікіроўка. Каб вырасціць тую ж петунію, патрэбна 5-6 месяцаў, а, напрыклад, бегоніі таго больш. І вось як быццам бы нашы кветачкі сфарміраваны, ідуць у рост, набіраюць масу, але надвор'е дыктуе свае правілы. І якасць зялёнага любімага хаванца пагаршаецца і патрабуе рэанімацыі. Усё як у чалавечым жыцці, таму расліна не можа каштаваць танна, як хацелася б пакупнікам. Я пачынала працаваць з раслінамі 4 гады таму. У магазине цэны значна выраслі за гэты час на ўвесь тавар, а кошт кветкавай прадукцыі застаецца амаль нязменным. Безумоўна, скажаце вы, цану фарміруе попыт. Разумею, што кожны вытворца кветак хоча прадаць вырашчаную з такой любоўю і клопатам расліну. Але ўсё часцей бачу ролікі гаспадароў кветак, што ўсё, што не прададзена, бо прадаваць па заніжаным цэнам, не паважаць сябе, сваю працу, ідзе ў кампост. Такім чынам, калі выкіне сваю прадукцыю ў кампост, ён хаця б захавае і тару, і грунт, ды і кампост атрымае. Карысная справа. Як бачым, усё мае свае плюсы і мінусы. Але галоўнае любіць тое, чым займаешся. Гэта для сябе, а для пакупнікоў з павагай адносіцца да прадаўцоў зялёных выхаванцаў і ведаць і памятаць, што ў кожнай расліне душа чалавека, які яе вырасціў.